У Беларусі абваліліся прарасійскія настроі. Пра гэта сведчаць дадзеныя снежаньскага 19 году апытання беларускай аналітычнай майстэрні. Задавалася пытанне, у якім саюзе будзе лепш Беларусі, у саюзе з Расіяй ці ў еўразвязе. І адказы былі такія: за Расію 40%, за еўразвяз 32%. Ну, крыху больш за Расію ўсё ж такі, але насамрэч гэта беспрэцэдэнтныя дадзеныя. В этом сэнсе ўзровень прарасійскіх настрояў у Беларусі упал ніжэй за дакрымскі ўзровень. Да Крыму было 55% за саюз з Расіяй. Потым Крым, анексія Крыму, вайна ў Донбасе спарадзілі якраз пэўны ўзлёт, выбух прарасійскіх настрояў. Пікам быў 17 год. Тады гэты ўзровень складаў 70%. А вось з 18 году, я сказаў, адбыўся вельмі істотны абвал. Натуральнае пытанне, чаму? І натуральны адказ. Гэта інтэграцыйнае дужанне, інтэграцыйны двубой паміж Менскам і Масквой і шырэй паміж беларускім грамадствам і расійскім грамадствам. Гэта і заявы Лукашэнкі: мы не аддадзім суверэнітэт, мы суверэнітэтам як бы не гандлюем. Гэта расійскі ціск, гэта расійскія абмежаванні на дапамогу Беларусі, гэта пратэсты ў Беларусі. Варта сказаць, што вось гэтае апытанне праводзілася з 18 па 31 снежня, это значыць пасля першых пратэстаў, пасля пратэстаў, якія вывеў на вуліцы Менску Павел Севярынец 7-8 снежня і, адпаведна, зрыву падпісання пагаднення аб паглыбленні інтэграцыі у гэтыя ж дні. Апрыёрі кажучы, настроі маглі змяніцца інакш. Могло быць так, што сталі дамінаваць бы. Так могло быць. Настроі кшталту: ой, а як жа мы без Расіі? Ой, а як жа мы без таннай нафты? Як жа мы без таннага газу? Мы ж прападзем. Вось Лукашенко дурань, не слухаецца Пуціна, маўляў, трэба ісці пад Расію. Такія настроі маглі быць, але іх не было. І в этом сэнсе рэакцыя беларускага грамадства была не такой, як некаторыя перасцерагаліся, як некаторыя чакалі, а адваротнай. Яна была: не, мы не паддадзімся, не, мы супраць гэтага ціску, не, мы не хочам як бы распушчацца ў Расіі. Дарэчы, я ў студзені мінулага году размаўляў з кіраўніком беларускай аналітычнай майстэрні, прафесарам Вардамацкім, і ён мне тады даў фактычна дакладны прагноз на гэты год. Тады яшчэ вот эта тэндэнцыя падзення прарасійскіх настрояў была вельмі слабай. Але ён тады сказаў, што ёсць досвед мінулых крызісаў у беларуска-расійскіх адносінах 6-го году, 10-го году. І тады вот этот расійскі ціск, ён выклікаў рэакцыю беларускага грамадства, пратэст, супраціў. І ў прыватнасці это ўвасаблялася ў падзенні прарасійскіх настрояў. І ён сказаў: зараз, хутчэй за ўсё, так і будзе. І так і было. Грамадская думка штука складаная і штука супярэчлівая. А калі задаецца пытанне: а як вот нам з Расіяй ладзіць стасункі там? У гэтым зменаў практычна не адбылося. 3/4 за добрасуседскія, добрыя адносіны, без візаў, без межаў, без мытняў. Што азначае партнерскія, што азначае нават нейкія саюзныя адносіны, але вот, на мой погляд, гэтыя адказы на геапалітычны выбар, гэта сведчанне таго, што беларусы, у прынцыпе, за добрыя стасункі з Расіяй. Але як толькі ўзнікае гэты цень, прывід распушчэння Беларусі, растварэння ў Расіі, тут адразу вот рэакцыя такая, якую мы зараз бачым.